Ну просто тупо знішаюць усё, там робяць бульбяніша гэтае выкапанае поле, не як пасля вайны, а як пасля вось выкапалі бульбу, і там вецер разносіць пыл, вось гэта які на зубах хрыбусціць. Вось так змяняецца Гомель. Гомель на нашых вачах перастае быць беларускім горадам не ў сэнсе геаграфіі, а ў сэнсе памяці і права на ўласны голас. Змены, што адбываецца з ягонай прасторай, архітэктурай і сімволікай, ужо даўно выходзяць за межы дрэннага густу або карупцыйнай забудовы. Гэта працэс замяшчэння ад жывога горада з уласнай гісторыяй да чужой навязанай матрыцы, у якой няма месца ні мясцовай памяці, ні намёку на адметнасць. Выслухайце падкаст «Горад, які ў нас забіраюць» з пісьменніцай Югасяй Калідой і урбаністам Яўгенам Меркісам. Мне асабіста шмат якія рэчы ў развіцці Гомеля не падабаюцца. Я лічу, што гэта, ў прынцыпе, натуральны стан кожнага грамадзяніна, гараджаніна, который неабыякавы да свайго месца. Нас павінна штосьці не задавальняць, таму што толькі так можна зрабіць роднае месца лепей. У цэнтры парк Паскевіча, Румянцава, бачна з моста пешаходнага Валатава, Новабеліца, Мельніка, луг зеленее, а вакол лясы палі з нокалейдамі. Так, сапраўды, вось 20-й год і потым яшчэ 22-гі таксама яны паскорылі некаторыя негатыўныя тэндэнцыі, которые назіраліся ў развіцці Гомеля за апошнія дзесяцігоддзі, у тым ліку. Гэта і не зусім правільныя рашэнні на ўзроўні гарадскіх уладаў і нейкія з'явы у плане развіцця грамадства, асабліва мясцовых супольнасцяў самага рознага кшталту. Я мог вельмі актыўна яшчэ плюс-мінус адсочваць тое, што адбывалася до 22-го года, апошнія 3 гады. Па пэўных абставінах я ўжо не так актыўна за гэтым назіраў, але, зразумела, пэўныя рэчы распавядаюць сябры, сваякі, шмат чаго можна атрымаць, зноў жа, дзякуючы там публікацыям, дзякуючы публікацыям нават у гарадскіх СМІ, і тое, што адбываецца апошнія гады, канечне, радасці шмат не прыносіць. Я б больш узяла адрэзак часу, каб паказаць розніцу паміж тым, што робіць так званая лукашыская Беларусь, і з тым, што адбывалася за савецкім часам, падкрэсліць прынцыповую розніцу паміж гэтымі зменамі. Таму што змены ў гарадской прасторы, там, дзе жывуць людзі, у месцах памяці, вельмі ў гэтых зменах была зацікаўленая і савецкая ўлада ў тым ліку, але яна рабіла гэта іначай. Абсалютна іншы быў падыход. Савецкі Саюз таксама вельмі моцна знішчаў, мэтанакіравана знішчаў месцы памяці. Але ён іх не проста знішчаў, а замяняў іх іншымі месцамі. На тыя месцы, дзе раней там былі, напрыклад, царква рэфарматаў, нейкі храм, могілкі старыя, помнікі старыя, будынкі. Трэба было не проста іх знішчыць і разбурыць, а стварыць штосьці тое, што будзе падабацца людзям. Пускачы, балбесаўка, стары аэрадром, горад, дзе няма трамваю і няма метро, горад з колькасцю народу, як Иерусалим. Это город Гомель, я нарадзіўся у ім. Гомель, Гомель, Гомель. І савецкая ўлада савецкай уладай, яна была злачынная, але працавалі архітэктары, працавалі творцы, і якія былі таленавітыя, якія пераймалі з захаду новыя традыцыі. І таму савецкая ўлада стварала штосьці вартае, штосьці, што мела каштоўнасць сапраўды, што было прыгожа, што стваралася новая гарадская прастора. І такім чынам Гомель, ён пазбыўся свайго цалкам аблічча, скажам так, умоўна, дырэвалюцыйнага, засталіся толькі рэшткі, па якіх мы можам узнавіць, але з'явіліся месцы, і гэта быў такі даволі стылёвы горад 60-х, 70-х гадоў. Колькі тут усяго паразабурана,
знесена дурнымі віхорамі і хорошага, і нягоднага, свайго чужога, усенароднага. Колькі тут людзей забіта, пастрэляна, і за фюрера, і за Леніна, і за славу, і за грошы, і за проста так. На твоих улицах, у твоих домах. Гомель, Гомель, Гомель. Ну, напрыклад, кінотэатр Калініна. Это гістарычнае месца. Шмат там што адбывалася, можна узнавіць там, як будаваў Шабунеўскі на тым месцы. Кінотэатр Калініна быў у стылі 70-х гадоў, гэта цалкам адпавядаў ён тэндэнцыям сусветным, быў вельмі стылёвы і акуратны. Што з ім зрабіла наступная ўлада Лукашэнкі. Гэта нагадвае настолькі безгустоўны рамонт, што, ведаеце, хочацца сказаць, рабіце гэта, калі ласка, ў сваіх спальнях, і навошта вы зрабілі гэта з кінотэатрам. Там нейкі не той, што ампір, не той, што барока, ці не ракако, гэта проста вензеля на чырвоных шпалерах. Ведаеце, так выглядалі, прабачце за такое параўнанне, парыжскія французскія бардэлі, якіх мы бачым іх на карцінах мастакоў. Гэта проста поўная безгустоўнасць. І яны ўжо, і вось улада Лукашэнкі, яны не запрашаюць ніякіх творцаў. Яны просто тупо знішаюць усё, там робяць бульбяніша, гэтае выкапанае поле, не як пасля вайны, а як пасля вось выкапалі бульбу, і там вецер разносіць пыл, вось гэта які на зубах хрыбусціць. Вось што робіць, вось так змяняецца Гомель за уладай Лукашэнкі. Вось гэтая прынцыповая розніца. Тое, што не творцы працуюць на іх, а проста няздары, якія абсалютна не маюць ні таленту, ні бачання мастацкага, ні густу. У нас з паплечнікамі ў свой час была ідэя стварыць такую чорную і чырвоную кнігу Гомеля, чорную занесці як бы страчаныя ўжо архітэктурныя адметнасці рознага кшталту, не толькі традыцыйная драўляная забудова, і чырвоную, то бок тое, што зараз знаходіцца пад пагрозай, і што такі цікавы можа быць тренд унутраны. За апошнія, можа быць, гадоў 5-10 змянілася трохі разуменне, таму што ў нас не толькі традыцыйная драўляная нават забудова ўжо зараз пад пагрозай там знішчэння альбо непапраўнай рэканструкцыі. У нас вельмі часта рэканструкцыі, рамонты праводзяць так, што яны губляюць у выніку тыя будынкі, тыя апошнія адметнасці, которые ў іх былі, і это распаўсюджваецца у тым ліку нават на савецкую спадчыну. Пра яе таксама трэба размаўляць. Мы не любім Савецкі Саюз, но у нас у горадзе таксама ёсць адметныя будынкі, которые фармавалі альбо упрыгожвалі ў той альбо іншай ступені горад, а ў выніку іх падчас рэканструкцыі змяняюць не настолькі жахлівым вобразам. Ну, самый свежий прыклад у нас дом сувязі, так званы, на цэнтральнай плошчы вось горада Гомеля, это гмах савецкі. Ну, вось яго зараз рэканструявалі, наляпілі на яго гэтыя танныя панелі, і ў выніку вялізны будынак, які быў у своеасаблівым стылі гэтага інтэрнацыяналізму, ці як ён там называўся, 70-е гады збудаваныя, 70-80-е, меў пэўную прывязку да навакольнага асяроддзя, а зараз яго абляпілі гэтымі плітамі, ён падобны візуальна, ну, да любой там, не ведаю, крамы, светафор, да, у любым маленькім раённым цэнтры. Я як бы беру перыяд з 94-го году, з году яго абрання, і да 20-го году, з году велізарных пратэстаў. Просто гэта было тупое, бессэнсоўнае знішчэнне ўсяго, што толькі можна. І яно было накіраванае не толькі што на знішчэнне памяці, гэта было занадта складана, там, падумаць пра знішчэнне памяці. А на могілках паўставалі будынкі, дамы, таму што людзі хацелі, якія дарваліся да ўлады, зарабіць грошай на гэтым. Все было падпарадкавана бізнесу, і тое, што там талакоўцы бегалі і актывісты выратоўвалі гэта ліштвы драўляныя. Іх знішчалі не таму, што Лукашенко хацеў знішчыць гістарычную памяць, а проста таму, што мясцовыя гарадскія ўлады хацелі проста зарабіць грошай у тую кароткую кадэнцыю, калі яны былі дапушчаныя да гэтых крыніцаў узбагачэння. Вось гэта тое, што фармавала аблічча горада. Тое, што ён быў уже не гарадской прасторай, а проста у палоне тых, хто займаўся сваім узбагачэннем. І абсалютна бездумнае знішчэнне ўсяго, што толькі трапіцца ім пад руку. Слухай, давай такое падарожжа уяўнае зробім, здзейснім па вуліцы Валатаўской, так? От як яна зараз выглядае. Калі глядзець на яе, напрыклад, і ввогуле ад цэнтра горада, так?
Ну, як выглядаць архітэктурны новы ансамбль з боку ракі, твае эмоцыі, якія можаш перадаць? Гэтая вуліца, адна са старажытных вуліц Гомеля, адметных, яна адразу вось тое, што адбылося з ёй за апошнія 10 год, яна ўскрывае шмат пытанняў, гэта і руйнаванне рэшткаў традыцыйнай драўлянай забудовы з усімі ейнымі адметнасцямі, вуліца, дзе была нават частка ходнікаў клінкерам пакрытая, такой брукаванкай зробленай з цэглы у 20-е гады, дзе была пэўная свая атмасфера яшчэ захаваная. Вось гэта знішчылі, да? Знішчылі, нават толкам не зафіксаваўшы, там, што горад нават не бачыў у гэтым асаблівай цікавосткі. Да? Другая праблема – это тое, што замест гэтай забудовы з'явіліся жылыя высоткі. Я не супраць таго, каб людзі жылі ў цэнтры. Пэўна, гэта трэба рабіць, але без грамадскага абмеркавання, без разумення, што гэтае месца можна было б інакш выкарыстаць. А гэта самы цэнтр горада, гэта месцы, дзе мусілі ўзнікаць нейкія турыстычныя аб'екты. Куды нам потым вадзіць турыстаў? Раней я, як экскурсавод, мог вадзіць людзей вось на вуліцу Латаўскую, на вуліцу Парыжскай камуны і хаця б там паказваць нешта цікавае, адметнае. Куды мне зараз экскурсіі было вадзіць там у 20-м годзе, 22-м годзе, паказваць жылыя гмахі, да, дзе жыве сярэдні клас Гомеля і радуецца. Побач таксама высотка ўзнікла на месцы, дзе былі ў свой час габрэйскія могілкі, вось гэты гучны кейс, як тады будавалі гэты дом, ён таксама ўскрыў пытанне, што вельмі кепска ставіцца, ну, па-наплявацельску ставіцца да нават уласнага заканадаўства. Мне ўвогуле страшна пра гэта думаць, як будзе выглядаць горад. Але я настолькі моцна люблю гэтую прастору, што я думаю, што сілай сваёй думкі я змагу неяк яе насыціць новымі вобразамі і сэнсамі. І, у прынцыпе, я і цяпер там знаходжуся ментальна. У сваіх думках я хаджу па Гомелі, па гэтых вуліцах, і я стараюся не ўключаць гэта нават на экране кампутара. Мне хапае карцінкі ў сваёй галаве. То бок, калі я ўключу, а яшчэ і ёсць магчымасць мапы вось гэтыя віртуальныя адматаць назад на некалькі гадоў, то ўвогуле ностальгія яна проста раздзірае на шматкі. Але я і цяпер там, я і цяпер спрабую асэнсаваць гэтыя вуліцы і замацаваць там сваю прысутнасць. Калі Беларусь гэта ідэя, як нацыянальная ідэя, гэта думка, якую мы ўсе супольна думаем, то я стараюся думаць яе і прысутнічаць там у любы момант свайго жыцця ў выгнанні. Куды адразу паедзеш першае месца? А ў Гомелі, я не ведаю, я буду, напэўна, цэлы тыдзень проста хадзіць па горадзе. Я прайду на вакзал і прайдуся пешкі праз 9-ку на Курчатава, праз дом нумар 9, такую зрэзку зраблю да універмага. Там, праўда, знішчылі пераход, і адзін, другі, дамы там пазносілі. Але вось я ведаю, як хуценька там прайсці, а потым я ведаю, як зайсці за танк на партовую, я ведаю, як спусціцца праз гаражы і прыватны сектар на Падгорную і адразу пад мост на 17-й. І там стану, буду стаяць, слухаць, як машыны па мосце едуць. Напэўна, па чыгунцы прайдуся у бок дарогі на стары аэрадром. Гідрапрывад, забег, манастырок, фестываль сельмаш Давыдаўка, прудок, Азія, свісток, Каўказ, Мільча, Кожара. Дарагія мясціны, хай не кожнаму, Гомель северны, Гомель западны, дзелены, латаны, пералапаны, Касцюкоўка, Любінскі мікрараён. Усё гэта мой Гомель, усё гэта ён. Гомель, Ну, я б адзначыла, што вельмі не шмат часу было ў незалежнай Беларусі, у дэмакратычнай Беларусі, каб зрабіць штосьці манументальнае, бо гарадская прастора, яна мяняецца така павольна. Калі штосьці выбудоўваецца новае, то гэта мяняецца даволі павольна, там трэба, каб і дрэвы выраслі. Гэта высечы дрэвы трэба адзін дзень. А каб прастора была абжытая людзьмі, там трэба, каб прайшло некалькі гадоў. І таму мы не можам дакладна сказаць, нават уявіць сабе не можам, як выглядаў бы горад, калі б дэмакратычнай улады займаліся, калі б людзі самі займаліся. Дакладней, мы толькі і можам што ўяўляць. Я хочу тебя любить, Гомель, я хочу с тобою быть, Гомель.
заразумець цябе хачу, Гомель, і каб ты разумеў мяне і